26 снежня чацвер у эфіры Белсат-Зум. З вами Віталь Бабін. Вітаю, спадарства. Навіны і размовы з экспертамі пра галоўнае. Запрашаю на прагляд. Адзіны рынок нафты, газу і нафтапрадуктаў. Пра што дамовяцца Лукашенко і Пуцін на саміце ЕАЭС. Слядоў ужо не схаваеш. Новыя падрабязнасці авіакатастрофы самалёту азербайджанскіх авіялініяў у Казахстане. Вызваліць палітвязняў і дазволіць беларусам вярнуцца дадому без наступстваў. Кандыдатка Ганна Канапацкая рыхтуе сваю перадвыбарчую праграму. Фармаванне адзінага рынку нафты, газу і нафтапрадуктаў – адно з галоўных пытанняў на саміце Еўразійскага эканамічнага саюзу, што праходзіць сёння пад Санкт-Петербургам. Паводле планаў, адзіны рынок нафты і газу ў межах краінаў ЕАЭС, Расіі, Беларусі, Казахстану, Арменіі і Кыргызстану меўся запрацаваць ужо з 1 студзеня 2025 года. У траўні Александр Лукашенко крытыкаваў, што бакі ў гэтым плане маглі б дзеяць хутчэй. У верасні дырэктар дэпартаменту энергетыкі ЕАЭС Вадзім Закрэўскі паведамляў, што ўсе неабходныя правілы для функцыянавання адзінага рынку энергарэсурсаў на этапе завяршэння. Акрамя адзінага рынку энергарэсурсаў на саміце пад Санкт-Петербургам абмяркоўваюць ліквідацыю бар'ераў на ўнутраным рынку, асноўныя кірункі міжнароднай дзейнасці і бюджэт ЕАЭС на 2025 год. З намі на сувязі Владимир Амельченко, дырэктар энергетычных праграмаў Цэнтру Разумкова. Спадар Владимир, вітаю вас. Вітаю вас також. На ваш погляд, адзіны рынок газу, нафты і нафтапрадуктаў – гэта пагроза для энергетычнай бяспекі Беларусі? Ну, частично так, потому что, в принципе, Россия хочет объединить все рынки энергетические под своим контролем. Понятно, что в таком союзе никакого баланса нету, поскольку существует огромная одна страна и множество мелких достаточно стран по сравнению с Россией. И естественно, что лидером и в таких условиях будет Россия, которая и планирует диктовать свои условия на энергетических рынках стран СНГ. Для нее это сейчас крайне важно, поскольку российский энергетический комплекс имеет серьезный дефицит средств в связи с санкциями и в связи с тем, что он потерял самый ликвидный европейский рынок, как по газу, так и по нефти и нефтепродуктам. Китайский, индийский рынок только частично могут заместить эти потери. Поэтому в таких чрезвычайно сложных условиях Россия ищет другие способы получить ликвидность за счет продажи своих энергоресурсов. Калі спрагназаваць для Беларусі гэтыя кошты на расійскі газ, а таксама на экспорт нафтапрадуктаў, ці яны будуць выгадныя для Менску? Ну, сложно предсказать, но единственное, можно что предположить, что, скорее всего, инициатива России создания такого союза, значит, общего рынка со странами СНГ энергетического, она не направлена на то, чтобы сделать кому-то приятное, кому-то выгодное, кроме как самим себе. То есть, поэтому я бы тут на месте белорусского руководства перед тем, как соглашаться на подобное предложение, ну так это касается других стран СНГ, сначала надо бы все просчитать, проанализировать, какие будут последствия. Ну не вижу я, допустим, там какой смысл Азербайджану или Казахстану входить в это единый там, создавать единый рынок с Россией, если они работают спокойно, нормально на мировом рынке, да, то есть продают свои энергоресурсы по коммерческим ценам, туда, куда хотят, продают, у них есть долгосрочные контракты. Для чего им это менять все, для чего себя связывать какими-то дополнительными обязательствами, ограничивая свои возможности локальным, региональным рынкам. Я думаю, что это невыгодно. Все-таки выгоднее для большинства стран, которые добывают энергоресурсы в больших количествах, именно развивать свободную торговлю в таком, на международном уровне, на мировом уровне, а не только на региональном. У умовах санкцыяў, на ваш погляд, у Беларусі не застаецца іншага выйсця, як экспартаваць нафтапрадукты толькі ў Расію?
Ну, думаю, что пока это так. Пока это так. Притом мы знаем, что Россия потеряла значительное количество нефтеперерабатывающих мощностей в связи с атаками украинских дронов и ракет на НПЗ России. И для России очень важно, чтобы не оказался дефицит нефтепродуктов на рынке России, поэтому они будут использовать мощности НПЗ Белоруссии, возможно, по толлинговым схемам, да, для того, чтобы заместить те выбывшие мощности НПЗ в самой России из-за ударов дронов. Ужо 26 снежня адзіны рынок энергарэсурсаў мае запрацаваць ад 1 студзеня, то бок адразу з пачатку наступнага году. Ці паспеюць, спадар Владимир, на ваш погляд, яго арганізаваць? Ну, я вообще, честно говоря, не вижу больших перспектив в данной затее со стороны России, потому что никому это не выгодно, кроме самой России. Никто не получит никаких прибылей, никаких коммерческих выгод от этого, кроме российских компаний, российского бюджета. Для этого все это и затевалось, чтобы практически перераспределить финансовые ресурсы, которые разрабатывают все страны СНГ на энергетических рынках, в интересах Российской Федерации, в интересах бюджета Российской Федерации, потому что им чрезвычайно нужны дополнительные средства в связи с продолжающейся войной. Поэтому я не верю в эту затею, поскольку ни одной стране, кроме России, ни одной стране СНГ, включая Беларусь, эта затея невыгодна. Дякую вам вялікі за гэтую размову. Дякую вам. Вядомы беларускі футбаліст, які гуляў за Батэ, Штутгарт, лонданскі Арсенал і Барселону, Александр Глеб будзе агітаваць за Александра Лукашэнку. Ён возьме ўдзел у праўладным марафоне адзінства ў Мазыры. Іншыя актуальныя навіны глядзіце ў нашым традыцыйным аглядзе. Цуд на каляды адбыўся. Збор на дзяцей палітвязняў цалкам сабраны. Дзякую усім, хто данаціў, рэпосціў і падтрымліваў. Напісаў кіраўнік байсолу Андрэй Стрыжак. Збор ладзіўся з нагоды Раства і Новага года. Атрымаць дапамогу могуць сем'і, у якіх ёсць дзеці да 16 гадоў. І нехта з бацькоў быў ці ёсць у няволі больш за 3 месяцы. На падарунак кожнаму дзіцяці абяцаюць выплаціць 100 еўраў. 5 пачкаў масла, 5 смятаны, 2 батоны сыравэнджанай каўбасы, 2 батоны варанай каўбасы і шмат чаго яшчэ дорыць сваім працаўнікам на каляды і Новы год слуцкі сыраробны камбінат. Гэта вынікае з тык-ток-відэа, знятага адной з працаўніц прадпрыемства. Жанчына засталася цалкам задаволеная такім падарункам. Маўляў, атрымалася шыкоўна. У каментарах пад відэа выказваюць сваё захапленне, але шукаюць і падводныя камяні. Версію, што самалёт азербайджанскіх авіялініяў, які ляцеў з Баку ў Грозны, быў збіты зенітнаю ракетаю, пацвярджаюць перамовы экіпажу з дыспетчарам. Паводле расшыфроўкі перамоваў вынікае, што судна сталася ахвярою расійскіх СПА, якія 25 снежня адбывалі атаку украінскіх беспілотнікаў. Першапачаткова версію пра зенітную ракету выклікалі характэрныя пашкоджанні на абломках судна. У выніку катастрофы самалёта азербайджанскіх авіялініяў за 3 кіламетры ад аэрапорту Актау 38 асобаў загінулі і 29 выжылі. Герцаг Люксембургу Анры адмовіўся ад трону. Ён паведаміў пра гэта нацыі ў сваім калядным звароце. Сказаў, што адыходзіць з глыбокай удзячнасцю і пакораю. Анры кіраваў Люксембургам 24 гады. Дагэтуль улада была ў руках ягонага бацькі Жана, які пасля 36 гадоў панавання таксама адмовіўся ад трону на Раство. Цяпер кіраваць Люксембургам будзе сын Анры, прынц Гійом. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове. Бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі.
Чальцы выбарчых камісіяў на ўласнае жаданне ці вымушана бяруць удзел у флэш-мобе, мяркуючы з відэа. Яны мусяць назваць сваю прафесію і датычнасць да выбарчых камісіяў, ды пераканаць гледачоў, што ганарацца гэткаю сваёй датычнасцю. Пакуль што ў флэш-мобе удзельнічае толькі Менск, але не факт, што іншыя гарады не абавяжуць рабіць тое ж самае. Я педагог, мне доверяют самое важное. А еще я член избиркома, и я горжусь этим. Я член избиркома, и этим горжусь. Я являюсь членом партизанской города Минска районной избирательной комиссии по выборам президента Республики Беларусь. И я этим горжусь. У меня активная гражданская позиция. Я являюсь председателем заводской районной города Минска комиссии по выборам президента Республики Беларусь. И я горжусь этим. Я защищаю интересы трудящейся Федерации профсоюзов Беларуси. Я являюсь председателем Минской городской избирательной комиссии по выборам президентов Республики Беларусь и горжусь этим. Нечакана ў сённяшніх рэаліях за вызваленне палітычных вязняў у сваёй перадвыбарчай праграме збіраецца выступаць кандыдатка на прэзідэнцтва краіны Ганна Канапацкая. Акрамя вызвалення палітвязняў, Канапацкая плануе дамагацца магчымасці вяртання ў Беларусь вымушаных эмігрантаў без аніякіх умоваў з боку дзяржавы. Пра галоўныя кірункі перадвыбарчай праграмы Ганны Канапацкай распавёў Сергей Вазняк, ейная даверная асоба. Раней ён браў удзел у прэзідэнцкіх кампаніях як сябра «Гавары праўду» у камандах Уладзіміра Някляева, Тацяны Караткевіч і Андрэя Дзмітраева. За сваё вылучэнне кандыдаткаю на прэзідэнцтва Ганна Канапацкая, паводле цэнтру выбаркаму, сабрала 121 тысячу подпісаў. Жанчына ўжо спрабавала сябе ў выбарчай кампаніі 2020 года. Тады яна атрымала 2% галасоў і назвала выбары несапраўднымі. З намі на сувязі Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, аўтар і вядоўца праграмы «Двубой» на Белсаце. Прывітанне. Добрый день. Перахапіць павестку дэмакратычных сілаў ці выкарыстаць у якасці чальца камісіі па вяртанню. На твой погляд, якую ролю можа адыгрываць Ганна Канапацкая, якая абяцае ў сваёй праграме дамагацца вызвалення палітычных зняволеных? Ну, па-першае, варта сказаць, што тое, што Канапацкая пра гэта сказала, той ці іншай форме яшчэ не абавязкова, што гэта будзе. Гэта даволі смелая заява. Мне дастаткова цяжка ўявіць, што ў сваіх нейкіх перадвыбарчых выступах альбо агітацыйных выступах яна будзе вось менавіта казаць пра гэтую тэму, пра палітзняволеных такімі словамі і менавіта з такімі акцэнтамі. Ну, але тое, што яна, скажем так, вось зараз асмялела трошкі і заяўляе ўжо пра гэта, дастаткова паказальны знак, на які сапраўды варта звярнуць увагу. Можна сказаць, што ўвогуле ў пачатку выбарчай кампаніі не было ўпэўненасці ні ў аналітыкаў, ні ў, скажем, шырокіх народных мас наконт таго, што ўлады зарэгіструюць кагосьці вот з такіх, умоўна скажем, кандыдатаў, якія могуць у нейкай масавай свядомасці прэтэндаваць на альтэрнатыўную, ці іграць такую ролю. Але Канапацкую зарэгістравалі, відавочна, што яна не збірала ніякія подпісы, в сэнсе збірала, но не сабрала. Гэта немагчыма з улікам того, што яе каманда вельмі маленькая, і каб сабраць гэтыя 100 тысяч подпісаў, там трэба, каб было рэальна 2-3 тысячи чалавек камандзе, а не тыя некалькі чалавек, якія ёсць на сёння, як выглядае у Канапацкай. Ну, все астатнія таксама былі зарэгістраваны в тым самым сцэнары улады, паводле якога вось яны павінны прысутнічаць. Ну і выглядае, што па ходу кампаніі сапраўды роля Канапацкай, магчыма, мяняецца. Вось цікава, там в Фейсбуку обмен думкамі быў паміж афіцыйным прадстаўніком Канапацкай Сергеем Вазняк, это такі былы актывіст партыі левых «Справядлівы свет», і ён там, спрачаючыся са сваімі былымі паплечнікамі, якія зараз вымушаны быць за мяжой, сказаў, што ну вось я выкарыстоўваю гэту магчымасць, каб данесці в палітычнай кампаніі свае погляды, каб сустракацца з іншымі прадстаўнікамі левых сілаў,
Вось, ну і тое, што ён кажа, я не верыў яшчэ, і многі не верылі, што такі кандыдат як Канапацкая будзе, але все змянілася пасля самміта БРИКСа ў Казані, пасля чаго ўлады прынялі іншы сцэнар і вось вырашылі яе зарэестраваць. Ну, я схільны, скажем, пагадзіцца з такой ацэнкай, бо сапраўды вот менавіта сцэнар прысутнасці Канапацкай, ён не быў распісаны ад пачатку, ён развіваўся цягам вот нейкіх падзеяў. Ці гэта значыць, што калі Ганна Канапацкая, нават калі будзе нейкім іншым чынам, там, іншымі фармулёўкамі даносіць вось гэтую думку, пра якую кажа Сергей Возняк, ці гэта будзе той варыянт, калі Канапацкую на этапе кампаніі, агітацыі могуць зняць з гэтых выбараў? Не думаю, для чаго было рэгістраваць, навошта ім скандалы, безумоўна, ніхто здымаць не будзе. Трэба абсалютна расставить все кропки над «и». Мы не говорим ни про якую нават умоўную самастойнасць Канапацкай. Яна будзе выконваць то, што ўкладаюць ёй сцэнарысты. То, што ўлада менавіта загадвае ёй выконваць. Пытанне толькі ў тым, што мы з вами спрабуем разабрацца, аналізаваць, чаму ўлада зараз вырашыла мець такого кандыдата ў гэтым сцэнары. Безумоўна, яна хоча, па-першае, нейкім чынам даваць сігнал захаду, глядзіць, у нас больш-менш такія альтэрнатыўныя выбары, у нас ёсць альтэрнатыўны кандыдат, але яна і хоча даць, па нейкай прычыне, яна хоча даць сігнал грамадству, што, магчыма, пасля выбараў мы спынім рэпрэсіі, мы пачнем вызваляць больш актыўна палітвязняў. Глядзіце, вось у нас нават пра гэта гаворыць альтэрнатыўны кандыдат Канапацкая, і мы за гэта ёй нічога не робім. На сёння выглядае, што гэта так. І сапраўды, весь гэты час, умоўна скажем, пасля 2020 года, асабліва там апошнія 2 гады, все-таки можна было назіраць, што ва ўладзе ёсць 2 розныя падыходы, і гэта выліваецца в публічную сварку, в публічнае змаганне сярод уладных прапагандыстаў. Чыноўнікі, конечно, часцей маўчаць, а больш выказваюцца прапагандысты. Мы бачым гэтыя 2 розныя падыходы. Адзін, што трэба неяк спрабаваць, можа, прымірыцца з грамадствам, спрабаваць знайсці нейкі новы сацыяльны кантракт, як это называюць тыя ж самыя прапагандысты, больш такія памяркоўныя. А другая лінія, што трэба ўсіх мачыць, трэба не мяняцца, трэба ўсіх сажаць, рэпрэсіі не зменшаць. Вось, мы бачым, што нават умоўна такія самыя прапагандысты гэтай зацятай лініі Азарёнак, і той змяніўся, як адзначаюць, што в апошнія тыдні, месяцы ён стаў больш мяккім, ён таксама пачаў гаварыць пра нейкую згоду, перагарнуць старонку і гэтак далей. Так што адгалоскі гэтай барацьбы, гэтых сцэнарыяў, і то, што ва ўладу вярнулі ці запрасілі новых старых людзей, маецца на ўвазе перш за ўсё Петкевіч, яны кажуць пра тое, што вось вынік гэтай барацьбы мы бачым вось у гэтым кандыдаце Канапацкай, і што яна выконвае пэўную ролю, якая па ходу кампаніі мяняецца відавочна, і, магчыма, мы яшчэ некаторыя в гэтым сэнсе, такія невялічкія сюрпрызы можам пабачыць. Бачым пра тое, што ў Ганны Канапацкай усяго 7 чалавек сярод давераных асобаў, сярод іх, вось, да прыкладу, прадпрымальнік Анатоль Шумченка і вышэй узгаданы Сергей Возняк. А вось у Лукашэнкі іх 15, і сярод іх, да прыкладу, ёсць хакеіст Баска, оперны спевак Владзімир Громаў, таксама ваенком Крываносаў. Гэты спіс такі невыпадковы, таксама мае на мэце паказаць, што сярод такіх асобаў, якія з'яўляюцца даверанымі асобамі Лукашэнкі, это людзі з розных галінаў, я так разумею. Так, там мало чыноўніка, там больш то, што мы называем публічных людзей. У Беларусі там дзесяткі, калі не сотні, калі браць раённых гэтых ваенкомаў, а взяли менавіта гэтага, які прадставіўся ў свой час, то, што там стал такім інтэрнэт-мемам, што ён перадаў такое пацісканне рукі ад Лукашэнкі і перадаў сваім салдатам. Так што менавіта яны бяруць паводле прынцыпу, найбольш вядомы, найбольш прыкметны, бо іншыя, так сказаць, ім не трэба там нейкія паліттэхнолагі, там мысляры, ім трэба вось ствараць масоўку, ствараць, скажем, бачнасць таго, што розныя слаі грамадства ад спевакоў да ваенкомаў падтрымліваюць Лукашэнку. Так што, гэта нам з вами абсалютна мала істотна, нейкіх там новых
сенсацыйных няма праяваў, але ну часам яны то, што называецца, нахіляюць і тых людзей, якія раней імкнуліся там больш-менш стараніцца палітыкі, напрыклад, той жа футбаліст Александр Глеб будзе зараз агітаваць за Лукашенко, як вот апошняя інфармацыя показывае, што яны, ну то, што называецца, па сусеках хочуць набраць самых розных людзей, самых розных відаў дзейнасці, ну вось стварыць гэтую паралельную рэальнасць. Паралельная рэальнасць – гэта ілюзія масавай падтрымкі. І сапраўды яны шчыра гэта стараюцца. Маецца на ўвазе, ну ясна, што значная частка людзей все гэта не верыць, але частка людзей ва ўладзе верыць, што гэтым яны могуць змяніць меркаванне таго так званага электаральнае балота, якое не за дэмакратычныя сілы і не за Лукашэнку, а якое хістаецца, ці якое абыякавае да палітыкі. Яны вот можа дзе-небудзь в тэлебачанні убачыць нейкае вядомае прозвішча таго ж Глеба, і можа быць, на думку вось паліттэхнолагаў, гэта прымусіць іх нейкім чынам нарадзіць нейкія сімпатыі да ўлады. Хаця мы 100 разоў кажам, і мы это ведаем, што выбараў няма, але вось менавіта электаральная падтрымка іх вельмі хвалюе, і гэта яшчэ раз даказвае, што яны да такіх выбарчых кампаніяў ставяцца дастаткова сур'ёзна, і нягледзячы на тое, што напішуць себе там 85, я думаю, каля гэтага процентаў, рэальныя лічбы падтрымкі іх таксама хвалююць, яны на самой справе змагаюць там 30, 33, 25, ім это вельмі важна. Але ці пры дапамозе той жа Канапацкай, якую мы абмяркоўваем, ці ўлады не маюць на мэце таксама праверыць, колькі людзей можа за яе сапраўды прагаласаваць і колькі сапраўды людзей не падтрымліваюць Александра Лукашэнку? Я думаю, ну вот сапраўды не буду прикидываться, что это моя думка. По-моему, у Валеры Карбалевича, я прочитал своего коллеги по «Свободе», где он выказывался про то, что вылучение Канапацкай – это может быть таки стресс-проверка для системы, у тым сэнсе, что они сапраўды проверяли, як на яе адрэагуюць люди. И в России недавно был выпадок с этим Борисом Надеждиным, который, ну вот так само допустили нібыта оппозиционного либерального кандидата. И он начал казать супраць войны, и пачалі збірацца чэргі его падтрымку. Яны его адразу засеклі, зарубілі, адмянілі его рэгістрацыю. Тое ж самае праверылі з Канапацкай. Бачыць, што ніякага інтарэса да яе няма. У яе Фейсбуку там пад яе допісамі 10-15 лайкаў, 20 лайкаў. Кандыдат прэзідэнта, які заявляе, што сабраў 100 000, не можа Фейсбуку сабраць 20 лайкаў. Это даволі паказальна. І яны бачаць, што ніякай грамадскай рэакцыі на яе няма, што ўсе людзі, скажем, настроеныя антыўладна, яны все-таки больш схільныя да іншых лідараў, там, пачынаючы ад Светланы Ціхановскай, да іншых, которые за мяжой зараз, а ніхто не верыць у гэты праект Канапацкай, маецца на ўвазе з людзей апозіцыйна да ўлады настроеных. Яны падумалі, што можна далей яе цягнуць, але, паўтаруся, гэты праект, ён не для масавых электаральных, скажем, варыянтаў. Нават вот зараз бы, умоўна скажем, аб'яві выборы свободными, она не набере шмат. У ее нема доверу ни с одного, ни с іншого боку, ни с боку болота. Окромя всего, она не является некой яркой особой, якая умеет там пригоже говорить и нейк захаплять электорат своими словами. Она, пачынаючы ад таго, як она была депутаткай палаты прадстаўнікоў, выконвала сваю пэўную ролю. Ну, магчыма, тады она мела большую самастойнасць. Цяпер я абсолютно перакананы в яе полной несамастойнасці ў гэтай кампаніі. Так што гэта не для шырокіх мас выбаршчыкаў, гэта перш за ўсё як знак для Захаду, паўтаруся, ну і для беларускага грамадства. Глядзіце, якія мы сталі добрыя, мы нават дапускаем альтэрнатыўную кандыдатку. Хтосьці людзі, якія не так не разбіраюцца ў палітыцы, не глядзяць штодня Белсад, яны могуць гэта паверыць. Месяц да выбараў, пры гэтым мы не бачым ніякіх перадвыбарчых праграмаў з кандыдатаў. Чаму так адбываецца і чаму нават Лукашенко сціплы ў абяцаннях электарату? Чаму ён асцярожнічае? Ну, фармальна кажучы, як аб'явіў Цэнтр Баркам, сама агітацыйная кампанія пачынаецца з 1 студзеня. Тут чисто такие юридично-правовые аспекты. Там же такие у нас забавные законы, что можно збирать подписи, але при этом нельзя агитовать. Могут за это снять.
так, это закон такі. Вось, і ты збіраеш подпісы за кандыдата, гэта многія палітычныя актывісты ведаюць, і падчас ранейшых кампаніяў можаш толькі расказваць пра яго, хто ён там, юрыст, журналіст, дэпутат, але не можаш агітаваць за яго, угаворваць выбаршчыка за яго галасаваць. Это вот такая парадаксальная выбарчая кампанія. Лукашенко сам, ну, ён же не спыняе сваю агітацыю, пачынаючы асабліва там з верасня, раз'язджаючы па дажынках на розныя урачыстасці. Зараз таксама будуць звязаныя з калядамі, Новым годам урачыстасці, там пасланне будзе навагодняе, потым будзе там калядная нейкая вечарына, ці там баль, ці яшчэ што-небудзь. Пастаянна гэта і ёсць фактычна агітацыя за гэтага кандыдата, якая ідзе за кошт дзяржаўнага бюджэта. Вось, і яму на гэта не трэба траціць свае даволі сціплыя асабістыя даходы, як мы ведаем з дэкларацыі аб даходах Лукашэнкі, што ён такі толькі заробак мае, ніякай маёмасці не мае. Як ён калісьці казаў, што адкладвае недзе в шуфлядку гэты заробак. Вот нават даляр, відаць, не купляе, верыць беларускі рубель, яны можа там лежаць з 94-го года. Уже дэвальвацыя там сотні разоў, а ён вот кажа, што ён заробак свой там адкладае в шуфлядку, нікуды его не траціць. Забаўныя такія выказванні. Вось, але пра тое, што сапраўды не трэба яму траціцца на выбарчую кампанію, збіраць грошы, бо ўсё ідзе за кошт бюджэта, бо ён як нелегітымны кіраўнік краіны мае поўны доступ да любых дзяржаўных сродкаў і без ніякіх сумневаў іх выкарыстоўвае. Ну, яшчэ заяўляе, што жыве на адзін і той жа заробак, які атрымоўвае як кіраўнік дзяржавы. Віталій, разам з тым мы кажам пра тое, што кандыдаты на гэтых выбарах гэта спойлеры Александра Лукашэнкі. Напрыклад, адзін з іх, Сергей Саранкоў, фактычна заяўляе, што з'яўляецца такім, бо не замест Лукашэнкі, а разам з прэзідэнтам. Ці гэта паводле міжнародных нормаў, ці гэта нармальна з'яўляцца ўвогуле спойлерам? Ну, конечно, рыторычное пытанне, международные нормы, выборчая кампания, реальные выборы и Беларусь, все это разные сусветы, разные планеты. Але можно сказать, что все-таки эти выборы поставили рекорд нават паводле всех белорусских параметров. Впершыню на выборах няма реального альтернативного незалежного кандидата. Впершыню выборы отбываются у такім узроўні рэпрэсіўнасці. Людзі навучаныя пасля 2020 году, яны не просто там в ініцыятыўныя групы не вступаюць, а яны баяцца подпісы ставіць, паколькі рэпрэсіі закранулі не толькі тых, хто был удзельнікам выбараў, а мы дакладна ведаем, рэпрэсіі закранулі нават тых людзей там з чынавенства, там ці хто працуе в дзяржаўных там установах, у банках, на заводах, кто просто подписывался за там Бабарыку, за Тихановскую, что является полным порушением всех законов и секрету подписей и все, что завгодно. Так что тут, ну, нават для незалежной Беларуси, при умове, что после 96-го года мы живем ва ўмовах аўтарытарнага дыктатарскага рэжыму Лукашэнкі, все-таки гэта незвычайная кампанія, такой ніколі яшчэ не было, калі нават, ну, скажем, адбываецца поўная імітацыя нейкай канкурэнтнасці, імітацыя выбараў, імітацыя зараз будзе агітацыя, калі сапраўды нават праўладныя кандыдаты, яны кажуць, што мы ідзем толькі для таго, каб падтрымаць Лукашэнку, што само па сябе з'яўляецца дастаткова здзеклівым і іранічным з пункту гледжання таго, што выбары паміж кім і кім, паміж Лукашэнкам і ягонымі, так сказать, падхалімамі. Гэта яны нават не звяртаюць увагу на гэту забаўнасць, но ясна, што гэтыя кандыдаты, яны ж не па сваёй волі пашлі ў кандыдаты. Нема ж такого, что никому неведомый Саранков, Хижняк, прачнулся нейкі дзень там у кастрычніку, лістападзе и вырашил, а пойду-ка я в кандидаты президента, рызыкну. Нет, это ему поступила загад с администрации президента пайсці, выканаць гэтую ролю. Все паводле распісана. Раз есть у нас 3 зарэгістраваныя партии, то кожная з гэтых зарэгістраваных партый, якія выжылі, якія засталіся пасля поўнай зачысткі палітычнага поля, павінна мець свайго кандыдата. Вось яны 3 кандыдата, плюс Канапацкая са сваёй асаблівай ролю, пра якую мы ўжо шмат разважалі. Без выбора, так называе дэмакратычная супольнасць, гэтыя нібыта выбары Лукашэнкі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй, калі ласка, запрашайце.
На гэтым ставім кропку ў нашым выданні. Дзякую за прагляд, беражыце сябе і сваіх блізкіх. Да наступнай сустрэчы.